Рада присутнічаць у гэтым кніжным месцы кнігарні «Светач» у цэнтры нашага горада Мінска. І ў гэты такі святочны дзень для работнікаў рады, да якіх я адношуся. Заўсёды працую з кнігай. Гэта моя тэма. І на радыё, на першым нацыянальным канале беларускага радыё кожны дзень выходзіць у эфір праграма «Літаратурны калейдаскоп». І, канешне ж, мы прадстаўляем кніжныя навінкі вядучых беларускіх выдавецтваў, у тым ліку выдавецтва «Мастацкая літаратура». Актыўна працуем з аўтарамі, выдаўцамі і адлюстроўваем прэзентацыі цікавых адметных кніг, якія адбываюцца ў кнігарні «Светач». І, канешне, выдавецтва «Мастацкая літаратура» адно з вядучых па выданні кніг, якія карыстаюцца папулярнасцю у чытача, у ўсіх аматараў літаратуры. Гэта шмат кніжных серый, якія палюбіліся тым, хто заўсёды выбірае беларускую літаратуру. І, канешне ж, новыя кнігі з'яўляюцца і яны прадстаўлены зараз тут. Я думаю, што Алесь Мікалаевич, ён раскажа пра выданні, якія датычацца і такой даты вялікай 75-годдзя перамогі. Калі ласка, Алесь Мікалаевич, якраз вашу кнігу «Паэзія перыяду Вялікай Айчыннай вайны», такі том выбранага, вельмі цікавы, адметна аформлены, калі ласка. Я думаю, што сёння мы сапраўды паговорым толькі пра кніжкі, якія прысвечаны юбілею перамогі, таму што, па-першае, гэтых кніг у нас выйшла некалькі мінут да юбілею, а па-другое, это вельмі цікавая літаратура, і пра яе можна гаварыць увогуле вельмі доўга. Нягледзячы на тое, што асноўная кніжка, пра якую хацелася пагаварыць, это кніжка з творамі, якія былі напісаны вельмі давно, гэта ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Это наш 19-й том серыі «Золотая коллекция белорусской литературы», и называется «Поэзия периода Великой Айчыннай вайны». Ну, ось можна заўважыць, што гэта даволі такі аб'ёмны том, тут больше за 800 сторонок, хотя шчыра скажу, што на пачатку увогуле не то, што планавалася, але разглядалася як варыянт, што выпусціць у 2 томах, ці, скажем так, у 2 кнігах, это 19 том, таму што у гады Вялікай Айчыннай вайны было напісана вельмі шмат твораў, як празаічных, так і паэтычных, твораў пра вайну, твораў створанымі як і маладымі пісьменнікамі, так і сталых пісьменнікамі, твораў, якія засталіся ў гісторыі беларускай літаратуры як самыя адметныя творы пра Вялікую Айчынную вайну. Але ўсё-такі мы падумалі, што паколькі гэта залатая калекцыя, менавіта самая адметная, самая лепшая, што створана пра вайну, то не трэба ператвараць гэта ў анталогію ваенную, таму што калі мы гэта зрабілі, яшчэ як мінімум 500 сторонак да гэтага тома дабавілася. Я ні ў якім разе не перабольшваю, калі гавару, што поэзия перыяду Великой Айчыннай вайны – это вельмі яркая сторонка в истории белорусской поэзии, в области белорусской литературы. Это поэзия, якая по сённяшні дзень, я думаю, что вельмі доўга вывучацца у школах, у университетах, на уроках белорусской литературы. Я думаю, что колькі б не пісалася твораў про войну, про Великую Айчынную вайну, а яны, я думаю, будут писаться и завтра, и послезавтра. Я думаю, что самые шчымлівыя творы, самые яркие творы, самые запоминальные творы и правдивые, и они все-таки створаны теми людьми, теми письменниками, которые воевали, которые прошли праз гэтыя пакуты Великой Айчыннай вайны. До речі, по таких нават прыкладных падліках у гады Великой Айчыннай вайны на фронтах, у партызанах, у падполлі прымала ўдзел прыкладна 250 беларускіх пісьменнікаў. Прычым многія з іх
загінулі у зусім маладым узросце, але калі мы чытаем творы гэтых пісьменнікаў, маладых, назаўсёды маладых пісьменнікаў, паэтаў, мы бачым, што гэта з часам, калі б у іх была магчымасць пражыць доўгае жыццё, гэта былі б сапраўдныя класікі беларускай паэзіі, беларускай літаратуры. Конечно, поэзия периода Великой Отечественной войны, она шматгранная, и сами письменники, поэты, яны не только писали верши, но принимали активный удел у боевых задачах. Так само они писали у фронтовых газетах и подтримывали, так сказать, духовно моц тых, хто змагаўся супраць ворагаў, і многія пісьменнікі загінулі падчас баявых дзеянняў. Безумоўна, вось, дарэчы, у свядомасці многіх людзей, чытачоў, заклалася такое уяўленне, што пісьменнікі ў гады Великай Отечественной войны в основном працавалі у подпольных газетах, партизанских газетах, фронтовых газетах, и в основном писали верши, выступали как журналисты, але да самой справе, калі поглядзець на гісторыю беларускай літаратуры, многія паэты, многія празаікі ваявалі менавіта на фронтах. Яны бралі ў рукі не толькі пяро, што называецца, але яны бралі ў рукі і аўтамат, і вінтоўку, і загінулі, і той же Алей Жаўрук, Фядос Шинклер, Мікола Сурначоў, можна называць шмат імёнаў паэтаў, якіх сапраўдныя аматары беларускай літаратуры гэта імёны ведаюць, але якія, на жаль, не вярнуліся з вайны. І хацелася б, конечно, каб вы назвалі хаця б невялікую такую ілюстрацыю, правялі, якія імёны, якія вершы, может быть, вам запалі ў душу, калі вы складалі, рабілі гэтае выданне, якая, может быть, хронологія, значит, по разделах, может быть, вы сформировали эту книгу и рассказать, может быть, про некоторых авторов? Справа в том, что я паўтаруся, што ў гэтую кніжку увайшлі творы не толькі тых пісьменнікаў, якія воевали, не толькі тых, якія загінулі, але творы пісьменнікаў, якія у тым ліку і пасля вайны яшчэ жылі даволі шмат гадоў і сталі класікамі. Напрыклад, Пімен Панченко, напрыклад, Аркадзь Куляшоў. І калі гаварыць пра адметныя творы з гэтага зборніка, а тут усяго, дарэчы, 50 паэтаў беларускіх, то многія творы яны проста самі па сабе вядомыя. Там варта назваць лепшыя творы Аркадзя Куляшова, калі мы ўспамінаем. Это, як правіла, большасці, добрая частка з іх гэта творы, якія напісаны ў гады Великай Отечественной войны. І, конечно ж, вы не толькі успомнілі гэтыя творы, але выдатную прадмову напісаў Алесь Бельскі. Алесь Бельскі напісаў не толькі прадмову, ён і укладальнік гэтай кніжкі, гэтага тома, ён адзін з самых яркіх спецыялістаў у гэтай тэме, гэта знакаміты наш літаратуразнаўца, які вельмі шмат зрабіў для папулярызацыі, для прапаганды і для захавання творчасці паэтаў, празаікаў, якія ваявалі, якія, паўтаруся, засталіся на фронтах Великай Отечественной войны назаўсёды. Я хочу адзначыць таксама уклад беларускага радыё ёсць тое, што творчасць беларускіх паэтаў зафіксавана. У нас ёсць шмат у фондах радыёкампазіцыі менавіта па паэзіі ваеннай. Тыя вершы пакладзены на музыку, іх прачыталі вядомыя беларускія артысты, і яны гучаць сёння ў эфіры першага нацыянальнага канала беларускага радыё, канала «Культура». І калі я гляджу на гэту кнігу, то я пазнаю з тых творцаў іх імёны, паэзія якіх была включена ў такія невялічкія радыёзборнікі, што захаваліся ў нашых фондах, і гэта выдатны прыклад успомніць пра іх. І, канешне ж, мне, паколькі я пагартала гэтую кнігу, падалося, што вельмі добра, што вы зрабілі, вы яшчэ і ў канцы кнігі
рассказали про гэтых аўтараў, далі такую біяграфічна-творчую даведку па ўсіх, хто, так сказать, адлюстраваны ў гэтым выданні, іх вершы, прысвечаныя Вялікай Айчыннай вайне. І гэта добрая, відаць, магчымасць, калі хтосьці зацікавіўся праз гэтую кнігу творчасцю вось гэтых аўтараў, ён можа знайсці гэтыя вершы і, так сказать, заглыбіцца менавіта ў тое, што яму спадабалася. І хацелася б, відаць, можа быць, каб вы, паколькі вы паэт, прачыталі, можа быць, колькі вершаў для ілюстрацыі. Тут можна чытаць, на самой справе, вельмі доўга і ўсю кнігу, таму што вершы сапраўды многія класічныя, вершы многія добравядомыя, знакамітыя радкі Панченкі. Злостно сказал: «Уставай, пехота, мы не на пляже, на войне». И лег на змеиные скрутки дроту. И тысячи пыльных солдатских ботов прошли по его спине. Мне здаецца, что так мог написать только той, кто прошел шляхами войны. Безумовно, Панченко воевал, Панченко шмат написал выдатную твору про войну. И я могу просто нават як доказ свої думки разгарнуть на любой сторонце, прочитать. Олесь Батшилов. Не достает тут солнца нас, окоп, сядим, прикрыты тенем, чекаем, хутка прийде час і хлинуть роти в наступлення. Гудуть снарады у горы, а думаем, их ты не утаймуешь. Туды імкнуться, де бары без нас 4-й год сумують, де поміж вольхаў молодых чекает стоя на крыніцы, каб нам холодной воды у наступленні дать напиться. Каб быў лягчэйшым цяжкі шлях да родных пушчаў прыгранічча. Сама пакутная зямля нас да сябе штодзённа кліча. Я ведаю, што Олесь Батшилов, ён шмат таксама вершаў пісаў пра Вялікую Айчынную вайну, да і ўвогуле вся наша, можна сказаць, большасць літаратуры, яна ваенная, паколькі гэта вялікая трагедыя была для не толькі беларускага народа, для тых, хто пакутаваў ад фашысцкай акупацыі. І, канешне ж, у гэтай сувязі фармат такіх відэапрэзентацый, мне здаецца, што ён якраз дае магчымасць паглядзець на гэтую кнігу. Это толькі частачка вершаў паэзіі Вялікай Айчыннай вайны. І выдавецтва «Мастацкая літаратура» працягвае адкрываць новыя старонкі ваеннай праўды. Я бачу, у нас тут таксама кнігі, якія прысвечаны і вызваленню Беларусі. Это, до речі, одна з наших, уже умовно новых серій, 100 вершаў, уже некалькі гадоў. И эта серия довольно популярная, потому что, скажем, першых книжек, першых 5-7 книжек увогуле уже нема у продажи. И она вельмі хутка разыходзіцца. Мы выдаем, как правило, знакомитых наших письменников, наших классиков. И у тым ліку это коллективные сборники, которые присвячены той ці іншай теме. У нас выходили книжки, присвяченные Беларуси. Книжки, присвяченные жанчыне. І ось сапраўды одна з этих книжек, яка называется «Памяць і вечны огонь», яна выходила до 75-годдзя вызвалення Беларусі, і у ёй таксама сабраны 100 лепшых, скажем так, 100 оригинальных, 100 классичных вершаў, присвячаныя теме войны. У нас выходили книжки Пімена Панченкі, у якіх таксама ёсць вершы про войну. У нас выходила книжка Аркадія Куляшова, у якой таксама, зразумела, ёсць его лепшыя вершы, напісаныя ў гады Вялікай Айчынны. І паэзія, яна, калі становіцца народнай, яна перарастае ў песню. І у песні войны і перамогі ёсць такая книжка ёсць. Конечно, мы памятаем яшчэ з дзяцінства і з тых парадаў, якія праводзіліся на 9 мая. Гучала заўсёды песня.
І ось такий зборник, так само проставьте його, поклонимся великим тем годам, песни войны и победы. Так само, я думаю, будет цікаво. Это сборник песень, які були написані у годы Великой Отечественной войны. Это знаменитые песни, классичные песни, скажем так, советские песни. Але я б хотів звернути увагу на один твор, раз мы уже говорим про белорусскую литературу и менавіта присвячену Великой Отечественной войне, это знаменитая песня «Ой, березы да сосны». Вось многие, у тым ліку ветераны, были перакананы, что эта песня написана, по-перше, народная, а по-другое, что и мы спевали у годы Великой Отечественной войны, что она написана давно. Мовляв, там, в 41-42 году. На самой справе эта песня на слово Адама Русака была написана в 50-е годы. Але это приклад того, что адбываецца, калі аўтар піша твор, які адлюстроўвае дух часу, які вельмі тонка улавлівае вось стрыжань, скажем так, часу. І Адаму Русаку, безумоўна, як аднаму з лепшых беларускіх паэтаў-песнікаў, гэта ўдавалася рабіць. Яго ёсць шмат класічных твораў, якія, многія лічаць народнымі. І у тым ліку, безумоўна, гэта «Ой, березы да сосны», песня, якая, мне здаецца, адна з лепшых песень про Великую Отечественную войну. И в заключение хотелось бы нашей такой невеличкой гутарки хотелось бы отзначить, что сапраўды вот это книжное богатство, оно допомагае нам помнить. И коли я, например, училась в школе, для нас завсёды приходили ветераны. Мы это памятали, правда, час ідзе, вже 75 годов пройшло з часу перамоги, і выросло то поколение, якое, может быть, им здаецца, гэта нешта міфічнае, гэта нешта такое незразумелае. І я ведаю, што такія кнігі поступаюць у школьныя бібліятэкі, яны дапамагаюць неяк адчуць сапраўды нашу гісторыю. І думаю, што настаўнікам таксама добра было такі зборнік. У нас, калі я вучылася, у нас невялікая была бібліятэка, і мала было такіх кніг, і заўсёды іх, калі яны паступалі, это было нейкае такое адкрыццё. І я жадаю, каб мы заўсёды зберагалі памяць, а кнігі — гэта тое багацце, той скарб, які ў гэтым нам вельмі дапамагае. Я дзякую вам, Алесь Миколаевич, што вы так грунтоўна прадставілі выданне, у тым ліку гэта новае выданне паэзіі перыяду Великой Отечественной войны. І вельмі добра, што такую кнігу, дзякуючы сучасным тэхналогіям, можна пабачыць, можна адразу ацаніць, якая вялікая праца была праведзена, і, так сказаць, далучыцца да паэтычнага слова, да слова, якое сапраўды верыць, хто ці не верыць, але падымала дух партызан. Недавно была такая пресс-конференция с выдавецтвом «Белорусская энциклопедия». И директор Ольга Ванина говорила, что як это все уздзельнічала у одной из книг. Она пригадывает, что справді она выдадена, рассказывая про парады перамоги. Все думают, что только был один парад, коли перамогли, але был еще один парад в самом початку войны, в 41 году. Это был парад в Москве, и удалось наладить радиотрансляцию Минскую, который был оккупирован фашистами. И люди не ведали ничего, никакой информации, только немецкие листовки, что все, война скончена, змагаться нема ніякой магчимости, и все это бессенсовно. А ось прошел такой парад перамоги у 41 году в Москве, и люди сапраўды зразумели, что все застаецца, треба змагаться, треба оборонять свою землю. І ось навіть такі речі, як, так сказати, акції такі, книги, слови, пісні, вони допомагають душі чоловіка жити. І я дякую вам, Олесь Миколаевич, і видавництву мистецької літератури, що ось така є можливість, це, правда, не тільки до таких знаменальних дат, а увогуле узнавляти гэтую пам'ять, давати духовну криницю таку для чоловіка, як писав один з знаменитих поетів, Пімен Панченко, «Как душою не очерстветь,
вот, нам усім, то я думаю, што гэтыя кнігі гэта добрая магчымасць атрымаць вось той духоўны, так сказать, вот зараз праз відэа это все праходзіць, вот, людзі глядзяць і все это, а вот праз кнігу сапраўды дакрануцца да тых падзей, дакрануцца да настрою праз паэта, праз яго вершы, вось гэта, я думаю, таксама вельмі важна, асабліва напярэдадні вось такой даты, і я думаю, што напісана вось у гэтай кнізе. Поклонимся великим тем годам, давайте им поклонимся, будем читать. И вы правильно сказали абсолютно, что в этой книжке треба наставникам, как наставники рассказывали детям про войну, рассказывали у тым ліку праз гэтыя шчымлівыя, гэтыя балючыя радкі, але у якіх заўсёды ёсць вера ў перамогу. Справа в том, что сённяшнія школьнікі, сённяшняя моладзь, яны часто успрымаюць войну по фильмах боевиках. Это абсолютно неправильно, потому что... Еще по американских боевиках. По американских, потому что война — это трагедия. Это, безумовно, час, калі для любой краіны это выпрабаванне. І гэта было выпрабаванне у тым ліку для Беларусі, і яна праз гэта выпрабаванне прайшла, яна выстаяла. Але якой цаной, якім коштам адбылася эта перамога, вось гэта трэба ведаць не па баевіках, а трэба ведаць вось па такіх кніжках.